наша любая колыханачка. Ну, Ботічек, давай я прочитаю, худший буде. Давай. Так. О, добрий вечір, поважані глядачі. Салют, дівчинки і хлопчики. А ми тільки що лист отримали. А сестричок Аліни і Світлани Ширкун з полочка. Ось, читаємо. Значить так. Привітання, наша любая колиханочка. Так приємно чути, що нас так ласкаво називають. Любая колиханочка. Привітання, дівчинки. Читаю далі. Давай. Пишут вам сестрички Алена и Светлана. У нас великая проблема. А что такое? Мы вельми хочем завести собачку, але наши мама и тата супроть. Як их уговорить? Допоможите, коли ласка, вельми вас просим. Это проблема. Мы так само про собаку колыханца марим. Але ні Полінка, ні Нестор не згаджаються. І дядуля Добродій так само категорично супроть. Сказав, вибирайте, ці я, ці собака. Так і сказав. Прийшлося, відомо, Добродія вибрати. Так що ми не ведаємо, що вам порадить, дівчинки. Нам би хто яку пораду дав. Може, я змогу вам допомогти? Привітання, мої любі сябри. Добрий вечір, Феечка. Привітання. А ви можете допомогти, бо ви чарівниця, коли ласка. Подійничайте ніяк на дорослих. У сенсі? Ну, зробіть так, щоб усі дорослі у світі не були супроть лепшого сябра чоловіка. Ласка. Кого ви маєте на увазі? Собаку? Ну так, ось чому многие з дорослих не дозволяють дітям собаку мати. А дітям же від гэтага дрэнна. Вось, і батьки Аліни і Світлани, ліст, яких ми отримали, не згаджаються. Гэта ж так цудоўна, Феечка, коли дома буде жити такий симпатичний сябра. Можна з ним побігати, погуляти. Дівчинки б йому стужечки різні зав'язували, командам б учили, купали б його. Гэта все так, але я мяркую, калі дарослыя не згаджаюцца завесці сабаку, у іх ёсць асабістыя прычыны. Яны не любят жывёл. Што ты, буслычак, амаль усе дарослыя вельмі любяць жывёл, як і дзеці. Дык чаму тады так? Ну, дарослыя, магчыма, шмат працуюць. Яны ледзь паспяваюць за дзецьмі сачыць, а тут дома з'яўляецца яшчэ і сабака. Яны думаюць, што не справяцца. А калі упэўніць бацькоў, што даглядаць за сабачкам дзеці самі будуць? Дарослыя могуць не паверыць. Значыць, трэба зрабіць так, каб паверылі. Вось давайте уявім, што я ваша матуля, а вы мае дзеці. Я вярнулася з працы дадому. І што я бачу? Што? Ай-яй-яй, дзеці, што ж я бачу? Цацкі раскіданыя. Ну чаму вы за сабой зноў не прыбралі? Ну мы не паспелі, заўтра прыбяром. Гэта заўтра? Я чую, які раз. А посуд? Чаму вы не памылі? Вунь, цэлая гара запэцканая ляжыць. Мы забыліся. Загуляліся. Ну як я магу дазволіць завесці вам сабаку, калі вы за сабой не прыбіраеце і слова трымаць не можаце? Значыць, перш за ўсё трэба дзецям самім навучыцца трымаць слова. Адным словам, малым неабходна змяніцца, паводзіць сябе па-даросламу, каб бацькі убачылі, што іх дзеці становяцца больш сур'ёзнымі, і на іх можна спадзявацца. Правильно. Давайте паспрабуем уявіць, што ўсё стала інакш. Давайте. Напрыклад, прыйшла матуля з працы і здзівілася, здзіўляйцеся. Дзеці, што я бачу, якая чысціня. Цацкі прыбралі, посуд чысты, нават пыл працеты. І урокі самі зрабілі. І мы заўсёды цяпер парадак і чысціню падтрымліваць будзем.
Малайцы! Я гляжу, ви у мяне зусім дарослымі становіцеся. А яшчэ мы бутерброды самі зрабілі. Пойдзем разам чай піць. Упэўнены, матуля будзе вельмі задаволена. Толькі трэба гэта рабіць не адзін раз і не два, а заўсёды. Так. Вядома, і калі дарослыя на самой справе ўпэўняцца, што вы змяніліся, можна яшчэ раз пагутарыць з імі пра сваю запаветную мару. Федька, а што б такое дарослым сказаць, якія бяспрэчныя доказы прывесці, для чаго ў доме патрэбна сабака? А як ты сам думаеш, для чаго? Я ведаю. За камп'ютарам дзецям сядзець менш прыйдзецца, таму што пухнатага сябра выгульваць трэба. І пагутарыць ёсць з кім, калі няма дарослых. І пагуляць у рухомыя гульні. Сабачка заўсёды здольны, а дзецям гэта толькі на карысць будзе. І яшчэ ўсім вядома, што сабачка самы адданы і шчыры сябра і абаронца. А значыць, дарослым за дзяцей менш хвалявацца прыйдзецца. Калі падумаць, дык столькі розных «за» прывесці можна. Так, і вось паслухаўшы усе вашыя «за», магчыма, мама і тата дазволяць завесці сабаку. Усё, мы, Яночка, з табой з заўтрашняга дня таксама так сябе паводзіць пачнем. І, можа, тады ў хуткім часе з'явіцца ў нас маленькі сабачка-калыханца. І я спадзяюся, што нашы парады дапамогуць і вам, Аленка і Святлана. І не толькі вам, а ўсім, хто марыць аб лепшым сябр чалавека. Ну, а зараз давайте глядзець мультфільм. Мультфільм глядзець мы заўсёды за. Ну, а зараз трэба зрабіць некалькі важных спраў. Якіх? Цацкі сабраць, зубкі пачысціць і тварыкі памыць. Гэта абавязкова, не сумнявайцеся. Янка, за мной. Пачакайце, а з гледачамі развітацца? Вядома. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. І салодкіх усім сноў. Феечка, і вам. Вось гарэзы. Добрай ночы, а сны я вам абяцаю. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.